Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале Беларусь-4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Мы з вами ўжо даволі даўно знаёмыя, і я упэўнена, што такія паняцці, як сяброўства, дапамога, падтрымка для вас маюць вялікае значэнне. А ці існуюць межы для праяўлення чалавечых якасцяў? Вось пра гэта сёння і паразважаем. А зараз сустракайце ўдзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Іван. Добрый вечер. Вера. Вітаю вас. І Антаніна. Прывітанне, сябры. Сардэчна вітаю вас, паважаныя міністры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. І традыцыйна давайте прадставімся, сябры. Хто з вас, які міністр сёння, калі ласка? Я міністр міжнароднага сяброўства. Я міністр міласэрнасці. Я міністр першай дапамогі. Звярніце ўвагу, што я вам прынес. Што гэта такое? Вераніка, гэта глобус. Макет нашай планеты, на якім ёсць выявы мацерыкоў, акіянаў. Паглядзіце, якая прыгожая наша зямля, на якой жывем мы і яшчэ 8 мільярдаў чалавек. Калегі, тут трэба ведаць, што ёсць разныя краіны. Дарэчы, вы ведаеце, што зараз на планеце 195 краін. Сябры, зараз на зямлі пражываюць каля 5000 народаў. Людзі размаўляюць больш, чым на 7000 мовах. Паважаныя міністры, я проста ўражана вашымі ведамі. Сапраўды, 8 мільярдаў чалавек пражываюць на нашай планеце, 195 краін, 5000 народаў, больш за 7000 моў. У кожнай краіны, дарэчы, ёсць свае межы. І ў нашай краіны таксама ёсць межы, бо наша краіна – гэта краіна суверэнная і незалежная. Але ўсё ж такі у гэтым свеце ёсць рэчы, для якіх межаў не бывае. Слушна кажаце, Вераніка. Я мяркую, што на нашай планеце няма межаў для чалавечнасці, для сяброўства. Напрыклад, не можа быць межаў, калі нехта патрабуе дапамогі. Вось бывае, людзі пацярпелі ад бяды, а іншыя краіны дапамагаюць. Так, сябры, напрыклад, сёлета нашы выратавальнікі дапамагалі калегам у М'янме ратаваць людзей пасля землятрусу. Напэўна, гэта і ёсць сапраўдная дабрыня, любоў, калі людзі дапамагаюць адзін аднаму нават на такой далёкай адлегласці. А зараз, паважаныя міністры, раз вы ўжо сказалі столькі добрых і прыгожых слоў, я вам прапаную згуляць у інтэлектуальныя класікі. Дзяўчаты, што трэба рабіць у класіках? Скакайце, прыгаць. Вось мы і будзем скакаць з клетачкі на клетачку, але будзем гэта рабіць інтэлектуальна. І так, зараз я вам буду даваць нейкае тлумачэнне, а вы мне скажаце, як гэта называецца. Калі мы усе разам, аднадушна, гэта? Адзінства. Адзінства, правільна, адкрылі першую клетачку і пераскокваем на другую. Калі мы аказваем некаму дапамогу, не зважаючы ні на яго нацыянальнасць, ні на ўзрост, ні на той хлопчык ён ці дзяўчынка, гэта? Бясстрастнасць. Гэта бясстрастнасць. Так, а міністр Вера мне падкажа на трэцяй клетачцы, як называецца тое, калі ў цэнтры найвялікшая каштоўнасць. Гэта чалавек. Гэта гуманнасць. Гэта гуманнасць, добрае слово, такое нават філасофскае паняцце. Чацвёртая клетачка. Паважаныя сябры, калі мы некаму аказваем дапамогу па сваёй волі, нас ніхто не прымушае. Вось мы вырашылі і дапамагаем. Гэта? Добраахвотнасць. Добраахвотнасць. А калі мы самастойна прымаем нейкія рашэнні, гэта? Незалежнасць. Незалежнасць. Вера, а вам такая трошкі складаная сітуацыя. Уявіце, што ёсць нейкая спрэчка паміж сябрамі, так? І абодва чалавекі патрабуюць дапамогі. І мы аказваем гэтую дапамогу, не прымаючы ніякі бок у гэтай спрэчцы. Гэта? Нейтральнасць. Калі, незважаючы на межы, на краіны, для нечага дзейнічаюць аднолькавыя правілы, напрыклад. Гэта? Універсальнасць. Гэта універсальнасць, сябры. Вы вялікія малайцы, справіліся з такім складаным заданнем. Я вам хочу сказаць, што ўсе гэтыя словы, якія вы зараз адкрылі ў інтэлектуальных класіках, гэта не проста словы. Гэта прынцыпы такой арганізацыі, як Чырвоны крыж. А вось чым яна займаецца і для чаго яна патрэбна, нам раскажа ганаровы госць сённяшняй праграмы. Гэта спецыяліст Брэсцкай абласной арганізацыі Беларускага Чырвонага крыжа Грышчук Майя Миколаевна. Сустракайце. Добрый день, паважаныя министры.
Добрый дзень, глядачы. Добрый дзень, Вераніка. Рада вас вітаць, Майя Мікалаевна, ў Міністэрстве дзяцінства. І Я ўсё ж таксама такі, рада. распавядзіце, калі ласка, што гэта за арганізацыя такая Чырвоны крыж, калі яна з'явілася і для чаго? Даўным-даўно, у пазамінулым стагоддзі, жыў у Швейцарыі такі чалавек, Анры Дюнан. Ён шмат спадарожнічаў і меў павагу ад многіх людзей. Аднойчы ён праязджаў міма страшэннага полю бою і забачыў многа параненых. І ў него возникла ідэя, каб стварыць арганізацыю, якая будзе дапамагаць тым людзям, якія маюць у гэтым патрэбу. Так узнік Чырвоны крыж. Паважаны ганаровы госць, а адкуль з'явілася назва Чырвоны крыж? Анры Дюнан жыў у Швейцарыі, а ў Швейцарыі такі сцяг. Белы крыж на чырвоным фоне. Ён задумаў перавярнуць колер. Так атрымаўся Чырвоны крыж. Мы гулялі ў інтэлектуальнай класікі, адгадвалі словы, даведались пра асноўныя прынцыпы Чырвонага крыжа. А якім чынам яны рэалізуюцца ў жыцці? Ну, напрыклад, прынцып гуманнасці. Чырвоны крыж дапамагае ўсім, хто мае патрэбу. Гэта і адзінокія пажылыя людзі, і людзі з інваліднасцю, і дзеці, якія знаходзяцца ў шпіталю, а таксама дзеці, у якіх няма бацькоў. У Беларусі таксама дзейнічае Чырвоны крыж, і ў ім больш за 2000 валанцёраў. Гэта тыя людзі, якія дапамагаюць бескарысна, не надзеячыся на аплату, па волі свайго сэрца. У Беларусі арганізацыя Чырвонага крыжа існуе ўжо больш 100 гадоў, з 1923 года. Валанцёры Чырвонага крыжа дапамагаюць людзям, якія ў цяжкім становішчы ва ўсіх краінах свету, дзе гэта патрэбна. І пры землетрусах, і пры навадненнях, і пры другіх становішчах. А я яшчэ ведаю, што спецыялісты Чырвонага крыжа дапамагаюць і ў атрыманні ведаў, напрыклад, па аказанні першай дапамогі. Так, навучэнне першай дапамозе – гэта адзін з напрамкаў дзейнасці Чырвонага крыжа. Калі першая дапамога будзе аказана своечасова, то захаваецца жыццё і здароўе чалавека. Прапаную вам такую гульню. Тут трэба хадзіць, так? Так, ось маю фішкі. Трэба хадзіць да пэўных станцый. І трэба адказаць, якую дапамогу трэба аказаць гэтаму пацярпеламу. Так, 4. І гэта у нас Апёк. апёк. Трэба ахладзіць апёк. Так, вельмі правільны адказ. А потым трэба накласці павязку вільготную. Нельга накладаць крэм, алей, малочныя прадукты, спіртавыя растворы і зялёнку. Толькі холодная вода і павязка, так? Кідаю кубік. 1. Давай яшчэ раз, тады вельмі мала. Опять Зноў 1. Так, давай яшчэ раз. 1. 1. О, О, 6. 6, давай. Кроў з носа. Трэба сціснуць нос і нельга накланяць голову назад. Так, вельмі добра. Ні ў коім разе нельга адкідаць голову назад, таму што кроў будзе зацікаць у носаглотку і будзе пашкаджаць дыханню. 5. Гэта сонечны удар. Трэба даць яму папіць. Так. Трэба адвесці яго ў цянёк. Так. Насіць галаўны ўбор. Так, для профілактыкі сонечнага удару трэба насіць галаўны ўбор. А зараз я. 2. Гэта што? Кровацечэнне. Кровацеч. Напэўна, гэта дзяўчынка параніла палец на кухні. Я думаю, што трэба апрацаваць рану і забінтаваць палец. Добра, але не проста забінтаваць, а накласць сціскальную павязку. З падручных сродкаў зробім якийсь валік і пакладзем на месца кровасцёку. З другога падручнага сродка сильно націскаем, перакрэсліваем снізу і робім вузел на першым валіке. Гэта сціскальная павязка. Чакаем хуткую дапамогу. Вызываем хуткую дапамогу. Асноўная задача ў гэтым моменце спыніць кроў. І для гэтага ў нас ёсць вось такая сціскальная павязка. Міністр Вера, дзякую вам за дапамогу. А вось у мяне есть да вас пытанне. Як вы растлумачыце народную прымаўку «Калі я ем, я глух ды нем»? Я разумею то, што калі размаўляць і есць, можна падавіцца, таму трэба есць моўчкі. Так, добра. А калі такое
все ж таки здарилася, подавился человек, наприклад, маленькое дитя. У нас тут есть... Спеціальна лялька для навучання. Так, добре. І так, коли подавилося маленькое дитя, треба положити його на своє предплечье, моцно тримати його за ногу, за голову, низько наклонити і зробити 5 ударів між лопаток. Потім перекласти його на другу руку і зробити 5 натискувань на грудну клітку. І так чергувати, покуль інородне тіло не удалиться. Выратавалі мы дзіця. Так. Дзякую вам вялікі, Майя Мікалаїўна. Але ж трэба звярнуць увагу яшчэ раз на тое, што мы рабілі гэта ў адукацыйных мэтах. Гэта не для забавы робіцца, так што эксперыментаваць лішнім разам не трэба. І гэта нават можа быць небяспечна. Але для навучання мы сёння атрымалі добрую інфармацыю. Быў такі выпадак, калі мой навучанец выратаў сваю сястрычку маленькую, якая падавілася пячэннем. Майя Миколаевна, а як можна долучитися до Червоного Крижа? Каб стаць валанцёрам Чырвонага крыжа, трэба мець 14 гадоў, дазвол бацькоў і трэба звярнуцца ў гарадскую арганізацыю ці паспытаць у сваёй навучальнай установе, есть ли ў ёй валанцёрскі атрад. Але добрыя ўчынкі можна рабіць і раней. Мы верим, что нават самые маленькие громадяне Белоруссии могут зрабіць вельмі много всего. Нести прынцыпу света, сяброўства, падтрымкі усім дзецям свету. Дзецям, якія жывуць у розных краінах. Дзецям, якія размаўляюць на разных мовах. Мы хочам сказаць, мы вашыя сябры. Для сапраўднага сяброўства няма межаў, і мы падрыхтавалі паштоўку паслання, якую хочам перадаць Чырвонаму крыжу. Дарагія сябры, нам вельмі хочацца падзяліцца з вамі добрымі думкамі. Наш свет такі вялікі і разнастайны. У ім столькі краін, моў і традыцый, але ўсе мы дзеці адной зямлі. Мы верым, што сяброўства, павага і дабрыня могуць зрабіць нашу планету лепш. Давайте абяцаць адзін аднаму, быць добрымі, дапамагаць тым, хто побач, і не крыўдзіць слабых. Быць адкрытым, пазнаваць новыя культуры і дзяліцца сваімі традыцыямі. Быць мірнымі, вырашаць спрэчкі словамі, а не сілай. Мы марым, каб усе дзеці маглі вучыцца, гуляць і расці ў шчаслівым свеце. Давайте сябраваць, нават калі паміж намі 1000 кіламетраў. З усмешкамі і надзей, вашы сябры з Беларусі. Вось такія паштоўкі. Дякую, Давайте добрыя перададзім. паштоўкі. А ў мяне таксама для вас есть падарункі. Дзякуй. Дзякуй. Калі ласка. Калі ласка. Дзякуй. І для Веронікі. Дзякуй вам, Майя Мікалаїўна. Ну, а зараз, паважаныя сябры, надышоў час падвесці высновы. Што скажаце, міністры? Чырвоны крыж – гэта арганізацыя, якая нясе прынцыпы міласерднасці і гуманнасці па ўсім свеце. Быць валанцёрам Чырвонага крыжа – гэта добрая справа. Аднадумцы заўсёды падтрымаюць і дадуць неабходныя веды. Для сапраўднага сяброўства няма межаў. Дзеці Беларусі адкрыты для сяброўства з усімі дзяцьмі свету. Майя Мікалаїўна, калі ласка, азнаёмцеся з высновамі нашых міністраў, ну, калі згодна з імі, ставце вось сюды свой подпіс. Конечно, згодна. Ну і Міністэрства дзяцінства замацоўвае, сябры, вашае рашэнне пячаткай. Дарагія гледачы, калі ў вас ёсць намер навучыцца першай дапамозе, звяртайцеся ў Брэсцкую абласную арганізацыю ці ў арганізацыі ў іншых населеных пунктах. На гэтым пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы з вамі ўпэўніліся, што для сапраўднага сяброўства, дапамогі і падтрымкі няма межаў. Галоўнае быць чалавекам з адкрытым і шчырым сэрцам. І сёння разам з вамі мы прачытаем верш Пімена Панчанкі. Той дзень прапаў і страчаны навекі, калі ты не зрабіў таго, што мог. Калі не паспрыяў ты чалавеку, няшчыры быў, зманіў, не дапамог. Той дзень збяднеў, зліняў на 100 радуг і попелам пасыпаны сканаў. Калі не падзяліў з суседам радасць, і больш за дзень узяў ты, чым аддаў. Той дзеннічы завяну пустацветам, калі ты 5 хвілін пашкадаваў, каб дзецям паказаць куточак свету і хараство людзей, і дрэў, і траў. Той дзень
зусім закрэслена табою. Калі ты раўнадушна абмінуў бяду чужую, пабаяўся болю, абразу хама моўчкі праглынуў. Мы не плюем на дружбу і на працу. Нам без трывог не захаваць жыцця. Сябры, давайте будем хвалявацца за ўсіх і ўсё, за зерне і дзіця. Вось якія добрыя словы напісаў паэт. Няхай кожны ваш дзень не будзе марным, а прыносіць добры плён. Мы ж развітваемся з вами, сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!